Ягоное имя одно з самых вядомых у гісторыі еўрапейскага мастацтва другой паловы 19 стагоддзя. Выдатны жывапісец і графік. Ён паяднаў у сваёй творчасці гісторыю Беларусі, Польшчы і Літувы. Казімір Альхімовіч нарадзіўся ў 1840 годзе ў вёсцы Дубрава, што на Літчыне, у сям'і небагатага шляхціча. Навучаўся хлопец у віленскай гімназіі, дзе і захапіўся маляваннем. Ягоным настаўнікам у той час стаў вядомы жывапісец колішні філамат Канут Русецкі. 23-гадовы Казімір Альхімовіч стаў адным з многіх патрыётаў, што змагаліся ў паўстанні пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. За ўдзел у паўстанні хлопец быў арыштаваны і сасланы ў Сібір. У сібірскай ссылцы Альхімовіч шмат маляваў з натуры, пісаў побытавыя і рэлігійныя кампазіцыі, з продажу якіх і жыў. Да таго часу адносіцца і самы вядомы аўтапартрэт Казіміра Альхімовіча, створаны ў 1864 годзе ў горадзе Пунгур. Пасля 5 гадоў ссылкі мастак быў вызвалены па амністыі і вярнуўся на радзіму. У 23 гады пайшоў у лес у 1863 годзе. Ваяваў, быў пакараны, 5 гадоў адбыў у ссылцы. Уражанню хапіла на ўсё жыццё. Гэта відаць нават па яго творах. Я, на жаль, не бачыў арыгіналаў, але нават па рэпрадукцыях відаць, як эмацыйна чалавек гэта перажыў. От сцэнка на этапе. От эта безысходнасць, вот эта пакута этих каторжников, этих сильных. И вот это вот миновито мастацкое воспринятие свету проз эмоций, дякуючи доброй профессийной подрихтовцы, отрывливались выдатные творы. У Варшаве Казімір Альхімовіч наведывал приватную школу профессора мастацтва Войцеха Герсона. Выдатные здольности живописца выделяли нашего земляка сярод множества інших учнів. Сучаснікі сцвярджалі, што Альхімовіч быў любімым вучнем Герсона. А Петербургская акадэмія мастацтва, якая брала шэфства над віленскай школай, двойчы ўзнагароджвала нашага земляка за школьныя працы. Адначасова адчуваецца любоў да той зямлі, на которой ён вырас. Да селянскага ладу. Вот это мне вельмі цікава. Ён бачыў людзей у селянах. Вот это дзяўчынкі, вобраз дзяўчынкі, дзяўчынка на фоне пейзажа, дзяўчынка ў лесе. Это такой цеплынёй ад гэтых карцінаў вее, што ясна, такое мог напісаць і перадаць толькі чалавек бясконца закаханы ў гэтую зямлю. Пасля Казімір Альхімовіч некалькі гадоў удасканалівае сваё майстэрства ў Мюнхенскай акадэміі мастацтваў, шмат выстаўляецца. Ягонае імя становіцца вядомым сярод заходнееўрапейскіх мастакоў. З 1875 па 1878 год Казімір Альхімовіч жыве ў Парыжы, дзе кіруе мастацкай майстэрні. Потым вяртаецца ў Варшаву. Займаючыся выкладаннем, адначасова ён шмат працуе. Найбольш мастака цікавіла гісторыя роднай зямлі, гераічная мінуўшчына часоў Вялікага княства Літоўска. Таму самыя вядомыя палотны Альхімовіча прысвечаныя гістарычнай тэматыцы. У 1883 годзе была завершана праца «Пахаванне Гедыміна». Яна з вялікім поспехам экспанавалася на выставах у Варшаве, Вені, Петербургу, Львове, Сан-Франциско і ўсюды выклікала захапляльныя водгукі. Галоўнай тэмай творчасці Альхімовіча стала гісторыя Літвы і Беларусі, якую ён ведаў і адчуваў надзвычай тонка і глыбока. Палотны Альхімовіча сведчыць, што ён не памыляўся і, гаворачы
про матеріальний світ тих далеких подій і показуючи тонкі рухи чоловічої душі. Серед видатних історичних полотен Архімовича «Вещуни», «Ліздейка з дочкою на руїнах церкви Перуна», «Смерть Михайла Глінського у в'язниці». Можна казати про сусвітну відомість його на полотна «Поховання Гедиміна». Постать великого князя Гедиміна легендарна у нашій історії. Змагар з рыцарами Теутонского ордена, менавіта Гедимін долучив до своєї держави Подляшче Берастейщину, Полочину і Вітівщину, а Вільню зробив столицей Великого князства Литовського. Великий господар одійшов життя зимою 1341 года. Момент, коли воїни Гедиміна виносять на поляну тіло великого князя, і адлюстрував Казимир Альхімович на гэтай праці. Момент смутку і усвідомлення незворотності страт. Мене як історика тішить його твори, твори Альхімовича на історичну тематику. Поховання Гедиміна, про волхва, жраця Лідейку на руїнах розбуреного храму Перуна. Тут підхід такий одночасово і романтичний, і реалістичний. Романтичний, бо він передає певні такі настроєння, які там узнеслость, перебільшене відчування емоцій, там, смуток, такі ось романтичні образи і опратка людей, які ведуть Гедиміна, проводять опошній шлях, але одночасово реалізм у передачі кожної деталі. Видатно промалюваної фігури, одіння. Одіння хай трохи фантастичне, але от менавіто гэта от реалізм у деталях, на сполучений з таким романтизмом у передачі емоцій, дає вельми, вельми цікавий ефект. Сярод іншых працаў мастака ёсць карціны, прысвечаныя розным знакавым постацям нашай даўніны. Вялікім князям Кейстуту Вітаўту, пераможцу над татарамі ў бітве пад Клецкам Міхалу Глінскаму, вялікім гетманам літоўскім Паўлу Яну Сапегу і Крыштофу Радзівілу памянушцы Пярун. Не быў чужы для Архімовіча і бытавы жанр. Про гэта свечыць ягонае палатно «Дажынкі», якое, я б сказаў, вельмі забавна актуалізуецца ў нашым сучасным кантэксце. Вось апісанне гэтага палатна, зробленае мастацтвазнаўцам Леанідам Дробавым. Селянскія твары не выказваюць ні радасці, ні задавальнення. Іх не радуе прыгатаваная з выпадку свята закуска на сталах і музыка, якую запрасіў гаспадар. Сам гаспадар шырокім жэстам запрашае селян да стала, аднак ва ўсёй яго фігуры няма шчырасці. Памёр Казімір Альхімовіч у Варшаве ў апошні дзень 1916 года. Змагар за незалежнасць сваёй зямлі, мастак і графік, педагог Казімір Альхімовіч.